Дзяцінства маё на вайну прыйшлося. З матуляй той час нам жыць давялося. Тату з сястрыцай немцы забралі, ліхія гады мы без іх пражывалі. Суседзі, вяскоўцы нам жыць памагалі. Вайна, ліхалецце, жанчына без мужа, цяжка было і страшна дужа. Як бамбавозы над вёскай ляцелі, схавацца ўсе ад налёту хацелі. У ямы з-пад бульбы нас схавалі, там жабы страшэнныя нас паджыдалі, пучылі вочы, ноздрамі пыхалі, сядзелі мы ў яме і нават не дыхалі. Помню, як хата ў вёсцы гарэла, людзей у шэрых мышыных шинелях. Твараў не помню, шэрая форма, малая была, другога не помню. Лялек рабілі мы з палачак самі, крыж на крыж клалі, привязалі, лялька гатова, так і гулялі. І чарапочкі на прызбах збіралі, яны цацкі нам замянялі, і гільзы служылі цацкамі нам. Такі ўспамін расказала я вам. Як тата вярнуўся, тут мы ажылі. У нас шчупакі на патэльні былі, язі, краснапёркі і нават угры. Яны ў дзесенцы раздольна жылі і выжыць людзям у той час памаглі. Хачу, каб быў мір і ніякай вайны, каб дзеці і бацькі ў сямейцы жылі, сеялі жыта, бульбу садзілі і мірнае сонца штодня ім свяціла. У дружбе жывіце і мір беражыце.